Еўрапарламент дэбатуе адносна палітычнай сітуацыі ў Беларусі і рыхтуе трэцяе кола санкцыяў. Пераход да рашучых дзеянняў мае адбыцца ў пачатку снежня. Чаму важна штодзённа казаць кіраўніцтву Еўразвязу пра выпадкі гвалту і рэпрэсіяў, ды пра неабходнасць пашыраць дапамогу для прыхільнікаў пераменаў. Юлія Цельпук. Мінуў тыдзень пасля абяцання еўрапейцаў увесці санкцыі. На вуліцах той жа гвалт, а з вуснаў Лукашэнкі тыя ж перавернутыя з ног на галаву словы. Белорусы, как это всегда бывало в прошлом, доказали свою способность отстоять суверенитет страны, традиционные ценности и территориальную целостность. Только наш народ вправе решать, как будет развиваться в будущем белорусское государство. Уласна народ вырашае на вачах усяго свету. За права абіраць будучыню беларусы плоцяць навучаннем, кар'ераю, здароўем і нават жыццём. Праз тыдзень пасля забойства Романа Бандарэнкі на плошчы Перамен у Менску міністры замежных справаў краінаў Еўразвязу дамовіліся, што санкцыі, аднак, пашыраць, заблакаваўшы бізнес з прадпрыемствамі гаманцамі Лукашэнкі. Яшчэ праз тыдзень прынялі рэзалюцыю, згодна з ёю. Той гвалт, які перажываюць цяпер беларусы, будзе не толькі асуджаны Еўрапарламентам. Еўрапарламент цяпер будзе чакаць з іншых інстытуцыяў Еўразвязу канкрэтнай падтрымкі, перадусім дапамогі праваабарончым арганізацыям і грамадскаму сектару. Прызначаных дагэтуль 53 мільёнаў еўра недастаткова. Гэта кропля ў параўнанні з тымі грашыма, якія атрымлівае рэжым з Масквы на тое, каб утрымацца. Не таямніца, што ў Лукашэнкі донар адзін. Дэмакратычных пераменаў у суседзяў Пуцін не хоча, але наўрад ці яму даспадобы ва ўладзе асоба, з-за якой доўжацца пратэсты пад заходнюю мяжою Расіі. Нелегітымны кіраўнік заявіў, што Еўропа ўжо гатовая падключыць Маскву да працэсу зрынання Лукашэнкі. Мы ведаем, что и Ангела Меркель телефоновала Путину, и Эммануэль Макрон, французский президент, и кіраўнік Еўрапейскай рады Шарль Мишель, потому что они разумеюць рэальную вагу России, яе ўплыў на беларускія пытанні. Але тое, што Захад прапануе, гэта, напрыклад, там пасярэдніцтва супольнае на платформе АБСЕ. Спецдакладнік Еўрапарламенту па Беларусі пацвердзіў пра свету, што не ведае, каб Еўразвяз прабаваў дамаўляцца з Расіяй па беларускім крызісе. Вот такие заявления нелегитимного президента Лукашенко, это только показывает, что его берет боязнь за будущее. Он боится каждого и всех, и везде ему кажутся только враги. Камрул Ахсан. А сяброў шукае ў краінах Афрыкі, Азіі, у тым ліку заможным Кітаі. Бо грошы як пясок скрозь пальцы. Еўрапарламент яшчэ ў верасні прыняў рэзалюцыю, згодна з якою грошы, якія ідуць у дзяржарганізацыі, перанакіруюцца на патрэбы беларускага грамадства. Мы думаем, что теперь в многих случаях особенные государственные институции просто воюют против народа. И они не могут получать никакой помощи со стороны Евросоюза, поэтому было принято такое решение. Оно поддержано и Еврокомиссией. Лукашенко згадаў, што 24 мільярды еўра, якія дэклараваліся на змаганне з ковідам, цяпер атрымае грамадзянская супольнасць. Но, к сожалению, на пути в Беларусь эти деньги растворяются. И мы знаем, кто их поглощает. Это разного рода координационные советы, созданные за пределами нашей страны в качестве альтернативы нынешнему руководству Беларуси. Чарговы закід таксама доказаў не мае. У адрозненне ад шматтысячных сведчанняў злачынства ў ягонай вертыкалі супраць людзей. Еўропа абяцае ад размоваў пра Беларусь перайсці да дзеянняў і на пачатку снежня паказаць трэці, мацнейшы пакет эканамічных санкцыяў. Палітолог Павел Усаў дадае, што больш рашуча супраць рэжыму будуць дзеяць ЗША пасля канчатковага прыняцця акту аб дэмакратыі ў Беларусі. Гэта не Еўропа, якая можа там баяцца ці в пэўным сэнсе быць абмежаваная інтарэсамі асобных карпорацыяў ці палітычных групаў у нацыянальных краінах. Там усё ж такі патрэбны кансэнсус дзеля таго, каб увадзіць сур'ёзныя эканамічныя санкцыі. У ЗША на рашэнне патрэбная толькі палітычная воля прэзідэнта. Яна, у сваю чаргу, будзе залежаць ад дарадцаў Байдена, імёны якіх на гэты момант яшчэ невядомыя. Але Лукашенка выбраў трымацца да апошняга.
Лукашенко не верыць ні ў які транзіт улады, ні ў якія гаранты. Ён разумее, што столькі наламана дроў, што наўрад ці яму пашэнціць сысці ад нейкага суда, ад нейкай суровай адказнасці ў выпадку змены ўлады. Такая перакананасць пагражае Беларусі больш, чым санкцыі пагражаюць Лукашэнку. Трымаючыся за свой фатэль, пасінелымі пальцамі ён разумее, што ягоны час скончваецца. І лавіна пратэстаў ды міжнароднага ціску непазбежна яго накрые.